Вельмі ўдала выкарыстоўвае беларуская дыктатура, беларуская дзяржава і выкарыстоўвае іх ад самага пачатку свайго існавання і сапраўды дасягнула ў гэтым немалага прагрэсу. І я хочу пачаць з такога стэрэатыпу. Вось, мы, як бы, вось, мы беларусы, так, і мы нікому на свеце не цікавыя, не патрэбныя. Мы адны і мусім абапірацца толькі на сябе, і беларуская дзяржава насамрэч это адзіная, хто надае нашаму існаванню нейкі сэнс. То бок калі б не Лукашенко, калі б не гэтая дзяржава, то мы бы наогул бы в свеце не былі бы нікому цікавыя і патрэбныя. А так вось хоць хтосьці ёсць там зверху, хто цікавіцца над нашымі убогімі праблемкамі. І мне здаецца, што беларуская дзяржава здолела за гэтыя вот 30 гадоў, да, навязаць грамадству гэтае уяўленне. І тут як бы мы вот гаворым пра гэты стэрэатып, і адразу всплывае стэрэатып іншы. Это таксама стэрэатып, які вельмі ўдала эксплуатуецца беларускай дзяржавай. Без Расеі мы ніхто. Мы абсалютна нуль. І таму мы мусім з усіх сіл, што б не адбывалася, трымацца вот за гэту імперыю усходнюю. Як толькі мы здымем з сябе гэты ашыйнік, вось, гэты павадок парвецца, як бы, што всё это будзе катастрофа для нашай краіны, для нашай нацыі, для нашай культуры. І гэты стэрэатып, я яго назіраю, вот, напэўна, вот, з самага пачатку беларускай незалежнасці, вось тады на пачатку 90-х былі такія размовы, дыскусіі, як бы, ці зможам мы пражыць без Расеі, як незалежная еўрапейская дзяржава. І перамагло все-таки меркаванне, што не, мы мусім трымацца, інакш мы все просто вымрем. І гэтыя размовы, ведаеце, вот, можа быць, хтосьці не памятае, хтосьці не ведае, як беларуская валюта стваралася. Так, спачатку былі гэтыя зайчыкі, там, а потым, значит, быў уведзены беларускі рубель. І апазіцыя ў Верховным Савеце Беларусі прапановала назву талер. І гэта прыгожая вельмі назва. Беларуская валюта называлася беларускі талер. Але перамагла большасць, якая сказала: ніякіх талераў, мы як бы жывем в этой вот прасторы вот разам з Расіяй, таму толькі рубель, толькі беларускі рубель. Што тут нават на ўзроўні мовы гэты стэрэатып ён настолькі прыгнуўшы, настолькі несмяротны і абрыдлы. Вось. Ёсць яшчэ такі стэрэатып адносна саміх сябе, напрыклад, мы, беларусы, мірныя людзі. Зафіксаваны гэты стэрэатып у дзяржаўным гімне. І цяпер мы, пачынаючы з 22 году, як бы, мы назіраем такую агонію гэтага стэрэатыпу, як ён просто в адначасе ён неяк пачаў рассыпацца, потому что дзяржава, якая ўдзельнічае ў вайне, она, ну, это просто гучыць крывадушна, что это мирные люди. І гэта самае, что это вот мир, да, это калі задумацца, я зараз прааналізую гэты стэрэатып. Вось. Это наогул поўны абсурд, потому что беларусы ганарацца тым, што яны мірныя, не будут, так? Если я закажу готовую дипломную работу? Верно. Значит, чаму мы мірныя людзі, так? Вось. На гэта пытанне можа быць шмат розных адказаў, але адзін з адказаў мусіць гучаць вот так. Мы мірныя, таму што мы не мелі сваёй дзяржаўнасці да апошняга часу. А нацыі, якія не маюць сваёй дзяржаўнасці, адпаведна, і не могуць як бы ваяваць з кімсьці, удзельнічаць в агрэсіях нейкіх. Вось. Таму што і ў іх няма дзяржавы. І гэты мір, вось, гэтае міралюбства шмат у чым грунтуецца на тым, што а не было рэсурсу, каб ваяваць з кімсьці. А калі б ён быў, то, можа быць, і не мірныя былі бы. І тут як бы таксама, што для мяне смешна в гэтым стэрэатыпе адносна беларускага міралюбства. Таму што в нацыянальным гістарычным беларускім дыскурсе дагэтуль пануе думка, што існаваў нейкі залаты век Беларусі. І гэта залаты век — это было Вялікае Княства Літоўскае. З аднаго боку, беларускія нацыяналістычныя гісторыкі прасоўваюць вось гэты наратыў Вялікага Княства. Да? Это было Вялікае Княства, яно ваявала, яно выйгравала бітву. І гэта была не толькі беларуская дзяржава, вось, натуральна. Вот. Але то бок з аднаго боку мы ганарымся нашым нібыта залатым векам, Вялікім Княствам, такой ваяўнічай насамрэч дзяржавай, з войскам там, вось, якая ўдзельнічала ў еўрапейскай гісторыі. З другого боку, мы гаворым, што мы мірныя, мы заўсёды былі мірныя. І гэта супярэчнасць стварае просто, ну, нейкае адчуванне поўнага абсурду. То бок давайте все-таки разберемся: мы мірныя або не, навошта азначаць як бы нейкія даты перамогу, калі мы настолькі міралюбныя? І тут я ўжо згадаў, это яшчэ адзін стэрэатып, які называется залаты век. Залаты век — гэта стэрэатып, уласцівы не толькі беларускай культуры. Он, в принципе, всім еўрапейскім культурам уласцівы. Нібыта ў мінулым калісьці быў час, калі нацыя квітнела, квітнела культура, дзяржава была моцная, і людзі жылі заможна і шчасліва, і ў справядлівасці. Нічога больш дурнога і абсурднага, не, большай лухты просто немагчыма сабе уявіць. Ніхто і ніколі в этом свеце, в этой чалавечай супольнасці не меў ніякага залатога веку. Магчыма, Адам і Ева. Да. Это можно назвать золотым веком человечества, и дзякуй Богу, что их было двое. А далей чалавечая гісторыя — гэта гісторыя гвалту, гэта гісторыя войнаў, гэта гісторыя голаду, это гісторыя генацыду, это гісторыя антысемітызму, які падаецца мне адной з самых гнюсных наогул з'яваў у гісторыі чалавецтва, нацызму, таталітарных рэжымаў. Які б як бы перыяд гісторыі мы не взяли, еўрапейскай гісторыі, вядомай нам гісторыі, сусветнай гісторыі, это заўсёды гісторыя войнаў, гвалту, уціску, прыгнёту, голаду, всего астатняга. І заўсёды хтосьці жыў лепш, маленькая праслойка, і абсалютная большасць жыла на мяжы вымірання і змагалася за сваё існаванне. Так што вось залаты век. Што яшчэ? Мы, беларусы, такія драхманыя, такія все талерантныя, такія спакойныя, такія все. Для мяне это таксама вельмі небяспечны стэрэатып, таму што тут уступае ў дзеянне такая вельмі дзіўная такая штука, як менталітэт. Я, шчыра кажучы, дагэтуль не зразумеў, што гэта азначае. Што такое менталітэт? Для мяне ніякага менталітэту не існуе, это прыдумка. Людзі, яны в кожнай краіне, в кожнай культуры, яны розныя. І як, калі казаць спрошчана, зноў жа такі на ўзроўні нейкіх стэрэатыпаў, у кожнай нацыі, культуры есть свае бездарнасці, дурні, ідыёты, злачынцы, ёсць свае добрыя, разумныя, геніяльныя, таленавітыя людзі. Наступны стэрэатып, які вынікае з гэтага стэрэатыпу. І тут это ўжо для мяне такая в этом стэрэатыпе небяспека полной нейкай маральнай катастрофы узнікае, потому что вот это вот стэрэатып: мы, беларусы, мы ахвяры, мы заўсёды ахвяры. Мы вельмі любім скардзіцца і казаць пра свой гаротны лёс. Вот это гаротны лёс — гэта прыклад такого кліше, якое вельмі распаўсюджана ў беларускай культуры, в літаратуры, у прыватнасці. Мы самыя гаротныя в свеце. І мы заўсёды, сустракаючыся з кімсьці, ну вот як я, ну, напрыклад, вот сёння сустракаюся з вами, вот, я заўсёды мушу апеляваць да гэтага. Мы бедныя, мы няшчасныя, нам патрэбная падтрымка, нам патрэбная салідарнасць, нам патрэбная дапамога. Вось. І гэта насамрэч настолькі дастала, таму што калі ты пастаянна падкрэсліваеш сваю ролю, сваё месца як ахвяры, як бы, ты здымаеш з сябе аўтаматычна адказнасць, ты робішся пасіўным удзельнікам, і табе гэта пачынае падабацца. Таму што калі ты ахвяра, ты заўсёды мусіш прасіць, ты дасягаеш в этом мастацтве прасіць пэўных вышыняў, ты умееш там прасіць гранты, прасіць падтрымку, прасіць. То есть я ахвяра, я не мушу нічога рабіць. Гэта вы мусіце рабіць і праяўляць са мной салідарнасць. Як бы ператварае цябе ў нейкага абсалютна пасіўнага удзельніка падзей. І гэта, мне здаецца, вот эта вот актыўнасць беларусаў, яна за апошні час, яна праяўлялася калі? Ну, натуральна, в 20-м годзе. Чаму ўвесь свет настолькі узрушылі падзеі 20-го года ў Беларусі? Праўда, гэта вельмі хутка забылася. Таму што мала хто чакаў наогул у Еўропе і в свеце, што такія падзеі здарацца менавіта ў Беларусі. Беларусь уяўлялася такім, ну, такім балотам, дзе нічога не адбываецца, і зноў будзе ўсё па звычайным сцэнарыю. То бок гэтыя падзеі паказалі, што актыўнымі мы быць все-таки можам. І у нас ёсць для гэтага рэсурс. І кропка кіпення, яна ўжо дасягнутая. То бок, што мы ўжо гатовыя зрабіцца нейкай паўнавартаснай еўрапейскай нацыяй. Это воля да свабоды беларусаў з'явілася. Але цяпер мы зноў ахвяры. І да гэтага дадалося паўнамасштабнае ўварванне ва Украіну. І цяпер мы як бы жывем у шызафрэнічнай сітуацыі. Мы з аднаго боку ахвяры, з другого боку вот, на нас ляжаць санкцыі за гэтую вайну. І ты як бы ты заўсёды не разумееш, так я все-таки ахвяра ці суагрэсар, ахвяра ці суагрэсар. І вось паміж гэтым мы і бегаем. Ёсць яшчэ такі стэрэатып, гэта натуральна стэрэатып адносна беларускай мовы. Я ўжо сёння згадываў, як успрымалася беларуская мова раней. Існавала такое уяўленне, што ўсё, эта мова, яна знікае, вымірае, ніхто на ёй не гаворыць. Пасля 20-го году я асабіста, я думаю, што мы все назіраем все-таки уздым цікавасці саміх беларусаў да гэтай мовы, людзі яе вучаць, людзі чытаюць кніжкі, людзі ходзяць на спектаклі, людзі як бы павярнуліся тварам да гэтай мовы. І, ну, я глядзеў на гэта вельмі аптымістычна да апошняга часу, таму што цяпер, праз 5 гадоў, я ў сябе в фейсбуку аднойчы напісаў такі правакатыўны вот пост, я напісаў, звяртаючыся да беларусаў, якія жывуць у эміграцыі. Вот. Чаму беларусы ў Беларусі размаўляюць па-расейску, трымаюцца за гэтую расійскую мову? Я магу зразумець, тут ёсць як бы аб'ектыўныя прычыны. Але навошта вам расійская мова ў эміграцыі? Што яна вам, уласна кажучы, дае, якія прэферэнцыі? Чаму б вот вы все-таки в эміграцыі, дзе ты жывеш у прасторы іншай мовы, чаму б не трымацца за сваю і нарэшце пазбавіцца ад расійскай? Я атрымаў процьму каментароў. Процьму. І як бы, мяне так натуральна засмуціла, таму што людзі мне пісалі вельмі шчыра і адкрыта, напрыклад, пісалі такое: «А чаму я мушу адмаўляцца ад расійскай мовы, калі расійская была мовай, на якой я прызнаўся ў каханні маёй жонцы, на якой я размаўляю са сваімі блізкімі? Вот. Гэта моя вот мова, чаму вот я мушу адмаўляцца ад яе?» І натуральна, шмат хто напісаў пра тое, а чым нам замінае, уласна кажучы, шматмоўе? Можна вот гаварыць з тым па-расейску, з тым па-беларуску, і наогул мы все ведаем нейкую замежную вот мову яшчэ. Праблемы тут няма. Што я назіраю, што это за працэс? Это насамрэч працяг той самай стэрэатыпізацыі беларускай мовы, які працягваўся ўсё 20 стагоддзе. Мова успрымаецца беларусамі в прынцыпе прыхільна. Яны яе шануюць, любяць у сваёй масе. А толькі гаварыць не хочуць. Таму што мова — гэта штосьці святое, это штосьці сакральнае. Мова — гэта для асаблівых нейкіх выпадкаў. Напрыклад, для літаратуры, для мастацтва, для тэатру, напрыклад. Ты можаш Можаш у жыцці быць абсалютна расійскамоўным чалавекам, але вот ты выходзіш на сцэну для публікі, як бы ты робіш важную справу. І гэта вот сакралізацыя беларускай мовы, гэта тое, што ўсё маё жыццё мяне страшэнна раздражняе, таму што насамрэч беларуская мова, ну, она такая самая, як любая іншая. І она дастаткова развітая, каб ты мог сказаць на ёй ўсё. Ты можаш гаварыць на ёй падчас сексу, ты можаш гаварыць на ёй там вось, у прыбіральні, калі ты размаўляеш, конечно, у прыбіральні. Какие-то пока прибегли. Дзесьці, ну, карацей, в любой сферы чалавечай культуры як бы беларуская мова мае распрацаваную лексіку. І вот эта вот сакралізацыя — это тое, што не дае беларускай мове направду сёння развіцца да статусу паўнавартаснага сродку камунікацыі. Таму я, натуральна, тут у мяне лекцыя, а можа, не лекцыя, а хутчэй нейкія мае рэфлексіі адносна стэрэатыпу. Але мяне заўсёды радуе, калі я чую, як людзі выкарыстоўваюць гэтую мову в самых простых жыццёвых сітуацыях. Калі яны не ўваходзяць в эту мову як у храм, а калі яны ўваходзяць в эту мову як да сябе да хаты, проста кажучы. Так, значыць, я думаю, што я і так ужо доўга чытаю вельмі это всё, і я пераходжу хуценька да стэрэатыпаў заходніх пра нас. І заходнія стэрэатыпы пра нас, самы галоўны стэрэатып я ўжо назваў. Это Лукашенко, гэта Чарнобыль, гэта дыктатура. І тут, што мне было б важна сказаць. Это стэрэатыпы, як я ўжо сказаў на пачатку, стэрэатып — справа амбівалентная такая. Эти стэрэатыпы дапамагаюць насамрэч беларускай культуры сёння, беларускаму мастацтву неяк выжываць у экзіле, в эміграцыі. Таму што вось менавіта дзякуючы гэтым стэрэатыпам мы атрымліваем увагу ад замежных інстытуцый, журналістаў, даследчыкаў. То бок гэта стэрэатыпы, а калі мы ад іх адмовімся, мы проста застанемся адны. Таму мы знаходзімся ў нейкім палоне стэрэатыпаў, і ў гэтым палоне мы заўсёды мусім лявіраваць. Мы, з аднаго боку, не мусім дазваляць людзям на Захадзе ўспрымаць нас як ахвяраў і думаць пра нас стэрэатыпна. З другого боку, мы мусім заўсёды падкрэсліваць, што мы все-таки з Беларусі. Вы бачыце, што ў нас там адбываецца? Гвалт, палітзняволеныя, рэпрэсіі. Вот. Бок мы самі падтрымліваем гэтыя стэрэатыпы. І гэта тая сітуацыя, в якой беларуская культура існуе сёння. Вот у мяне тут ёсць кніжачка «Папяровы голем», это моя кніжка, якая выйшла летась па-беларуску. Вось. І тут у мяне ёсць зусім невялічкі тэкст пра стэрэатыпы. Эмігранты заўсёды рана ці позна пераймаюць не толькі мову, культуру і традыцыі народаў, сярод якіх жывуць, але і іхныя нацыянальныя комплексы і гістарычныя крыўды. Яны глядзяць на свет праз акно таго дома, дзе ім далі прытулак. Добра, калі з гэтага акна відаць цэлы вялікі свет, але звычайна яно выходзіць на задні двор, дзе ў беспарадку валяюцца стэрэатыпы, фобіі, нядобрыя мары, забабоны і смутак па выдуманай былой велічы. Я думаю, што насамрэч толькі, напэўна, толькі мастацтва, літаратура, тэатр, музыка, візуальнае мастацтва, все віды мастацтва, толькі яны здольныя супрацьстаяць стэрэатыпам, і толькі яны здольныя сёння вось неяк асэнсоўваць іх, змяняць і, што самае важнае, гуляць. Таму што стэрэатыпы, як на мяне, гэта цудоўны матэрыял для гульні. А гульня, я думаю, што ляжыць в аснове мастацтва. Калі ты бярэш нейкі стэрэатып, пачынаеш працаваць з ім, то у цябе заўсёды з'яўляецца і тэма, і матэрыял. Тое, чым мы сёння займаемся, гэта насамрэч вялікае руйнаванне стэрэатыпаў пра беларускую культуру. Я ведаю, што тут у кнігарні сабраліся людзі не толькі беларусы, не толькі людзі беларускай культуры, але мне. Мне здаецца, беларуская культура, беларускае мастацтва сёння — гэта вельмі добры прыклад таго, як у 21 стагоддзі працуюць стэрэатыпы. Магчыма, я штосьці не сказаў яшчэ, але мне здаецца, што на налёг свой ужо.